Отца и Сына и Духа Святого. З неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель світу Божа, змилуйся над нами, Духу Святий Божа, змилуйся над нами, Святая Тройця, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, молися за нас. Мати Христова, молися за нас. Костёла, молися за нас, Матерь милосердности, молися за нас, Матерь ласки Божией, молися за нас, Матерь надеи, молися за нас, Матерь пречистая, молися за нас, Матерь беззаконная, молися за нас, Матерь непорочная, молися за нас.
за нас, королева патріархів, молися за нас, королева пророків, молися за нас, королева апостолів, молися за нас, королева мучеників, молися за нас, королева віровизнавців, молися за нас, королева пандов, молися за нас, королева всіх святих, молися за нас, королева без греху, першородного зачатая, молися за нас, королева в небо взятая, молися за нас, королева руженца святого, молися за нас, королева сім'яв, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева Білорусі, молися за нас, королева світу, молися за нас, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані, даруй нам, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані, вислухай нас, Пані, баранку Божий, який береш
Молися за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетованию Христова. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас отсюда. Анна хвалебная и благословленная, у Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, у Найсвятейшая Панна Мария, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёнай да Цябе, у Панна над паннамі і Маці нашай імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны, плачучы стаю. У Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Таямницу сакрамента усхваляймо щиро всі, тратить моц здоров'я права, Божо новий заповедь, що нам розум не тлумачить, святло віри принесе, Богу вечного мудройцы, благословение и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Отцу вечного светла. Аминь. Молимся, Боже, Ты в Наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, які живейший володарь с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Хай буде Бог прославленный, хай славится имя Его святое, хай будет прославленный Иисус Христос, собранный Бог и человек собранный, хай будет усвеличено имя Христово, хай будет прославлено Найсвятейшее сердце Иисуса, хай будет прославлено
найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде усвяличений Ісус Христос у найсвятейшем сакраменті, хай буде прославлений Дух Святий Утешитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Марія, хай буде ушанована її святое і беззаганное зачаття, хай буде ушанована повної хвали її унімовзяття, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Юзаф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх анgelах і всіх святих. Амин. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Звани бицям співають, всім народам обвящають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Людь так гучна і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учыніў цуды, перад вачыма язычнікаў аб'явіў сваю справядлівасць. Аллилуйя. Збіраемся на святую імшу, прагнем прасіць у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Ахвяра святой імшы складаецца ў наступнай інтэнцыі. За памерлага Віктара Шабуня, 7-й дзень пасля смерці, за памерлых Ядвіга Папоўская, 4-й гадавіна пасля смерці ўсіх памерлых сям'і Папоўскіх, Жыхір, Сямёнавых і Хаўдзюк. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешили явили думкою, словом, учинком и занепанием. Кому прошу на святейшую, Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш грехи світу, прийми моління нашає, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим ухвалить Бога Отця. Амин. Молімся. Усемагутны вечны Боже, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогою Тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амин. Читание книги Деял апостолов.
У тыя дні Павел і Барнаба вярнуліся ў Лістру, у іконію ды Антыёхію, умацоўваючы душы вучняў і заахвочваючы іх трываць у веры. Бо нам трэба прайсці праз многія цярпенні, каб увайсці ў Божае валадарства. Рукапаклаўшы ім у кожным касцёле прэзбітараў, у малітве і посце даручылі іх пану, у якога паверылі. Прайшоўшы праз Пісідыю, прыбылі ў Памфілію і, абвясціўшы слова ў Пэргэ, сышлі в Аталію. Адтуль адплылі в Антыёхію, дзе былі даручаныя ласцы Божай на справу, якую выканалі. Калі прыйшлі туды і сабралі касцёл, расказалі, як шмат Бог учыніў з імі і як ён адчыніў брамы веры язычнікам. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и молодар мой. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и молодар мой. Шодрий и милосердный Пан, долготерпливый шмат, милостивый, Пан добрый до всех, и милосердность Его над усіми створеннями Ягоними. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и молодар мой. Нехай славят Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай обещают про славу Твоего владарства и могутность Твою обещают. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и молодар мой. Нехай сыны человечия доведаются про Твою могутность и про величь славы Твоего владарства. Владарство Твое, владарство всех веков, и панование Твое с поколения в поколение. Буду благословлять имя Твое навеки, Бог и молодар мой. Читання книги Апокалипса святого Яна. Я, Ян, убачу новое небо и новую землю, бо першее небо и першая земля минули, и море уже нема. І бачу святий гори, новий Єрусалим, який сиходив від Бога з неба, подрихтований бицем невеста, прибрана для свого жениха. І почув я гучний голос трона, який казав: «Вось кине Бога з людьми, і Він буде жити з ними, і вони будуть Його народом, і Він буде Богом з ними. І витре кожну слізинку з очей їхніх, і уже не буде ні смерті, ні смутку, ні плачу, ні болі, уже не буде, бо раніше минуло». І сказав той, хто сидів на троні: «Вось чиню усе нове». Це Слово Боже. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі Юда выйшаў з вячэрніка, Jesús сказаў: «Цяпер услаўлены Сын Чалавечы, а Бог услаўлены ў ім.
Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, і хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі. Новую запаведь даю вам, каб вы любілі адзін аднаго. Як я полюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго. Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Гэта слова Пана. Сённяшні евангельскі ўрывак адкрывае нам сакрэт хрысціянскага навяртання як вернага выканання новай Христовай запаведзі. Любіць адзін аднаго, як я полюбіў вас. Езус дадаў новы элемент да старазапаветнай запаведзі любові, навучаючы нас, што сапраўдная праверка вучнёўства – гэта любіць іншых людзей гэтак жа, як ён полюбіў нас. З ахвярнай, бескарыслівай, самаадданай і безумоўнай любоўю. Такім чынам, абнаўленне хрысціянскага жыцця азначае радыкальную змену погляду і перагляд нашых жыццёвых прыярытэтаў. Такое абнаўленне прыводзіць нас да прыняцця новых рашэнняў, новых каштоўнасцяў і новых стандартаў адносін да Бога, да іншых людзей і да ўсяго нашага асяроддзя. Езус запрашае нас вучыць спачатку навучыцца любіць сябе, каб навучыцца любіць адзін аднаго. Запаведь старога запавету кажа: «Любі бліжняга твайго, як самога сябе», чытаем мы ў кнізе Левіт. Мы не можам навучыцца шанаваць іншых і клапаціцца пра іх, калі мы ніколі не навучыліся рабіць тое ж самае для сябе. Мы жывём у свеце, які адмаўляе нашу чалавечую годнасць. Як нам вярнуць гэтую годнасць? Мы можам стаць цэласнымі і святымі толькі тады, калі навучымся правільна любіць сябе, прызнаючы той факт, што мы дзеці Божыя, і што тройчы адзіны Бог жыве ў нашых душах, робячы нашае цела храмам Духа Святога. Як я полюбіў вас, так і вы любіце адзін аднаго. Вось новая запаведь, якую дае Езус. Яе навізна не ў тым, што яна кажа пра любоў, бо мы добра ведаем, што ўжо ў старым запавеце існаваў наказ любіць Бога усёй сваёй істотай, а бліжняга як самога сябе. Арыгінальнасць запаведзі Езуса ў тым, што ў яе фармуліроўцы ён узгадвае сваю любоў да нас. Христус указвае на сябе самога як першы ўзор любові. І гэты ідэал, прызнаемся шчыра, можа выклікаць у нас пачуццё неадэкватнасці. Бо чалавеку вельмі складана сваімі намаганнямі і стараннем падняцца на тую вяршыню самаадданасці, якую мы бачым у Езусе. Таму злучнік як, перш чым заклікаць нас да высокага ідэалу любові паводле прыкладу Хрыста, насамрэч запрашае нас спачатку бачыць, што Бог нас любіць, што мы любімыя. Такой вялікай любоўю, якой полюбіў нас Пан Езус, ніхто нас не любіць. Калі мы не напоўнімся усведамленнем гэтай любові, не зможам любіць так, як вучыць нас Пан Езус. Аднойчы, калі святая Тэрэза з Калькуты, маці Тэрэза, як яшчэ яе называюць, яе місіянеркі міласэрнасці даглядалі найбяднейшых з бедных у Індыі на вуліцах Калькуты, яны натрапілі на чалавека, які ляжаў у канаве амаль пры смерці. Ён быў брудны, апрануты ў нейкую анучу, і вакол яго цела роіліся мухі. Маці Тэрэза адразу ж абняла яго, ціха загаварыла з ім і пачала выбіраць лічынак, якія гняздзіліся ў яго целе. Мінак, які праходзіў побач, адчуў агіду ад выгляду мужчыны, якога абдымала маці Тэрэза, і сказаў: «Я б не зрабіў бы гэта ні за мільён, нават не за $1 000 000.
А і адказ быў імгненным. Я таксама за $1 000 000 гэтага б не зрабіла. Відавочна, што не грашовая выгада матывавала гэтую маленькую жанчыну, вядомую як святая Калькуты, а любоў. У сваіх творах маці Тэрэза часта сцвярджала гэтую сілу любові. Цытуючы Езуса з сённяшняга Евангелія, яна напісала: «Езус сказаў: любіце адзін аднаго, як я полюбіў вас». І яна дадала: рабіце звычайныя рэчы з незвычайнай любоўю, дробязі, такія як клопат пра хворых і бяздомных, адзінокіх, пакінутых, мыццё і прыбіранне для іх. У іншым месцы маці Тэрэза заўважыла, што найгоршая хвароба сёння гэта не сухоты, праказа і нават не снід. Гэта адчуванне, што ты непажаданы, што пра цябе не клапоцяцца і што ты нелюбімы. Трэба прайсці праз многія цярпенні, каб увайсці ў Божае валадарства. Папярэджваюць Павел і Барнаба вернікаў першых хрысціянскіх супольнасцяў у першым чытанні з дзеяў апосталаў. Гэта не пагроза, а вызнанне веры ў тое, што ўсе цяжкасці на шляху да валадарства будуць пераадоленыя тымі, хто навучыўся любіць той любоўю, якой полюбіў іх Божы Сын. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, разве Богу все сталось, верните для нас людей, и для нашего избавления, зашел из неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжован так само за нас, при Понтском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по Богу Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и благодарство не будет конца. Святого. Бежать поклонение и хвала, молят простого, проводили святые католические апостольские свою единый хрост, отпущение грехов, распространение помех, вся вечного лучшего. да Бога, які паяднаў нас з сабою ў сваім умілаваным Сыне Езусе Христе, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, Христовае цела, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народамі, каб спакой, які дае нам Збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх дакарае сумленне, каб яны знайшлі спакой у сакраменце, пакаянне і паяднанне. Цябе просім. Молімся за дзяцей з нашай парафіі, якія заўтра прымуць упершыню першую камунію, каб добры Бог пасяліўся ў іх жыцці, запанаваў у іх сэрцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, з якіх складаецца ахвяра святой імшы, за памерлага Віктара Шабуню ў 7-й дзень пасля смерці, Ядзвігу Паповскую, 4-ю гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Паповскіх, Шыхір, Сямёнавых і Хаўзюк. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб удзел у святой імшы паглыбляў нашу еднасць з Богам і людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, прымі ласкава даручаныя Табе просьбы і адары нас Тваёй любоўю. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і самому Костьолу Святому. Боже, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами, И с духом Твоим. у гору серце. Уснувся ми на пагана. Подякуем Пану Богу нашому. Угодна та і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення,
Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі, стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі го ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супакою дні наше, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. По Твою володарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі наše, але на віру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вечеру ягоную.
своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру, хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру, огорни мяне, как як ты стався хлібом, огорни мяне, как як ты стався хлібом, поблагослови, як хліб поділи, поміж тими, хто прагне, поблагослови, як хліб поділи, поміж тими, хто прагне. Хліб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру. А кришинки тыя, якія застануцца, а кришинки тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верить у своем прагненні, раздай тым, хто не верить у своем прагненні. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру. Хлеб найтишейший, огорни своим молчанием, скременил белые устые, забери мою темру. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і сутішення. Дякуєм тобі, погані, алілуя. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и учени копьем, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Амин. Святий Архангеле Михайле, Опекла сатану, інших злих духов, я назву душев смерть по світі.
Пан з вами. И с Духом Твоим. Хай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, знал вечный оборонца, но шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, знал вечный оборонца, но шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, знал вечный оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Радуйся,